Уладзімір Караткевіч. «Жабкі і чарапаха». На беразе маленькага ляснога возера балотца разгарліліся, разышліся і наладзілі канцэрт жабы. Церушыў на іхнія галоўкі цёплы дождж, свяціла праз яго сонца. Весела было жабкам, вось яны і спявалі. І тут прыплыла пратокай з такога самага суседняга балотца возера вялікая балотная чарапаха. Жыла яна адна. Пачула вясёлыя спевы і вось прыплыла, вынырнула на палову, вылезла на бераг і ўся аж зморшчылася ад асалоды. Надта добра спявалі жабкі. «Жабкі, жабкі, дзень добры. А ты што за цуда-юда?» — спыталі жабкі. «Я чарапаха. Бачыць такога не бачылі, чуць гэткага не чулі. Значыць, не можа цябе быць». «Ды ёсць жа я, — сумна сказала чарапаха. — Як жа вы добра спяваеце! Паўтарыце, калі ласка, проста салаўі». «Можам, — сказалі ўлешчаныя жабкі. — Кума, кума, боршчык варыла». «Выдатна, — сказала чарапаха, — выключна. Жабкі, жабкі, прыміце мяне ў свой хор. А ты спяваць умееш?» «Не, я слухаць люблю». «Дык слухай здалёк ці прывядзі сястру, якая ўмее». «І яна не ўмее, — сумна сказала чарапаха. — Мы, чарапахі, не ўмеем спяваць. Голасу нам не дадзена». «Дык нашто ты нам тады?» — спыталі жабкі. «А слухаць вас хто будзе? Хваліць? Нас і так усе чуюць і ўсе хваляць». «Ну, я ціхенька сядзела б ды хваліла, — сказала добрая і разумная чарапаха. «Дык ты, можа, яшчэ нешта ўмееш?» — спытала галоўная жаба ў хоры, якая аж дзьмулася ад важнасці. «Плаваць умею, ныраць. Гэта і мы умеем, а скакаць умееш?» «Не, — уздыхнула чарапаха, — нічога ты не ўмееш. А мы яшчэ нясем ікру, жабурэнне». «Я замест яе яйкі нясу, — сказала чарапаха, — вялікія». «Фу, — сказала галоўная, — яйкі. Ну, паспрабуй усё ж заспяваць». І чарапаха зарыпела. Свеціць месячык з гары на глыбокія віры, на шчытах у чарапах сіняе святло гарыць. «Словы нішто сабе, — сказалі жабы, — але ж голас, бррр. Дык я б вам словы, а вы б спявалі». «Словы ў нас не горшыя, самі прыдумалі. Што варыла кума, кума, боршчык, боршчык, буракі». «Добрае слова, — сказала чарапаха, — але галасы ў вас лепшыя». «І што гэта за шчыты ў чарапах?» — спытала галоўная жаба. «А вось тое, што на мне. Гэта карычневае, — усхваляваліся жабы. — Гэта брыдкае, ну не, мы вось такія прыгожыя, зялёныя, бляскучыя, як лакіраваныя, жывыя, — сказала чарапаха, — усе прыгожыя». «А чаму гэта брыда завецца шчытом?» — спытала маладзенькая жабка. «Яна цвёрдая». «Няўжо, вой, быць не можа». Самая смелая жаба падплыла асцярожна і дакранулася да панцыра лапкай. «Во, яна ж як жалезная». «Ну і што?» — сказала чарапаха. «Цвёрдая, голасу не мае. Усё роўна вы мне падабаецеся. Спяваць прыгожа, мне адной сумна». Але жабы ўжо разышліся. «Жалезная жаба, — зарагатала самая насмешлівая. — А мы мяккія жабкі, зялёныя, жалезная, гы-гы-гы». Чарапаха пачала крыўдаваць. «Кожная жывёла розная, а я карысная, і мы карысныя, а ў цябе голасу няма, карычневая». «Жаба ў танку, — пажартавала насмешніца. Пакрыўдзілася бедная чарапаха, нырнула і паплыла ў пратоку, а пасля ў сваю азярынку. А жабы, гледзячы на яе бурбалкі, зноў завялі сваю валынку з катрынкай. Буракоў не было, бурачкі наварыла. Ну і што? І ці добра гэта атрымалася? Тут сабе жабкі весела спяваюць дурныя словы добрымі галасамі, а там чарапаха, што не мае голасу, але ведае добрае слова, ляжыць сабе пад вадой, пад святлом месяца, пакрыўджаная і адна адзінюсенькая. І нашто, калі ты зялёны і мяккі, лаяць таго, хто карычневы і цвёрды? Ты вось ходзіш на дзвюх нагах, а кот на чатырох, і няхай сабе. Дрэнна вы зрабілі, жабы. А ну марш адразу ў чарапахі прабачэння прасіць, перапрашчаць яе. А ты зараз кладзіся спаць, бо жабы будуць перапрашаць чарапаху аж да раніцы. А пасля прыйдуць да нашых дзвярэй. І раніцай, калі прачнешся, тата або мама, бабуля або дзед раскажуць табе, даравала жабам чарапаха ці не.